На пачатку жніўня 1945 года першы сакратар райкама партыі ў Юрацішках, нейкі Кузняцоў, набраўся смеласці і напісаў ліст самому Сталину. Было там и такое. Борьба с бандитами очень сложная, потому что они имеют большую поддержку среди населения. В большинстве своем бандиты из местного населения. Есть семьи, где и по 2, и даже по 3 мужчины находятся в банде. О як! З вами Катерина Водоносова ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». У мінулым відэа я распавядала, як выглядалі савецкія парадкі ў першыя пасляваенныя гады ў заходняй Беларусі. Рабаванне, здзекі, арышты. А сёння, нарэшце, пагаворым пра тое, як народ на гэта рэагаваў, як супраціўляўся. Калі будзе цікава, не забывайцеся пра падабайку і падпіску на наш канал, а таксама пішыце ў каментарах свае меркаванні. Дзякуй, паехалі! Антысавецкія падпольныя групы пачалі ўтварацца ў Беларусі адразу ж у 1944 годзе па меры прасоўвання чырвонай арміі на захад, калі вайна яшчэ была не скончаная. Гэта дало нагоду савецкай прапагандзе абвясціць іх усіх нямецкімі агентамі. Беларусаў, палякаў, украінцаў, літоўцаў, усіх, незалежна ад палітычнай і нацыянальнай афарбоўкі. Супраць саветаў, значыць, фашыст. Сапраўды, былі выпадкі супрацы з немцамі, напрыклад, у Дальвіцы ва ўсходняй Прусіі дзейнічала такая беларуская школа дыверсантаў, а байцоў рыхтаваў ніхто іншы, як Отто Скарцэні, галоўны спец Абвера па дыверсіях. Але гэта лета 44-го, і ніхто ў перамогу немцаў уже не верыў. А вось скарыстацца іх зброяй, рэсурсамі для барацьбы з саветамі, чаму не? Групы дыверсантаў з Дальвіца скочылі з парашутамі і працягвалі барацьбу ў тылах чырвонай арміі. Так легендай стаў адзін з камандзіраў, майор Вітушка, ці тое забіты, ці тое выжылы і памерлы на захадзе толькі ў 2006 годзе. З часоў нямецкай акупацыі дзейнічалі падпольныя структуры БНП, беларускай незалежніцкай партыі, якая пастанавіла змагацца за незалежнасць і супраць немцаў, і супраць саветаў. Пры гэтым яе чальцы маглі ўваходзіць у пранямецкія збройныя фармаванні, некаторыя былі выкрытыя і знішчаныя СД. Адзін з лідараў арганізацыі, Всеволод Родька, быў арыштаваны смерчам у 1946 у Беластоку і прысуджаны да расстрэлу. Адразу трэба яшчэ сказаць, што мы не можам убачыць поўнай карціны, не толькі праз тое, што архівы КДБ Беларусі дагэтуль закрытыя, але і таму, што ў самім КДБ ведаюць толькі тое, што ведаюць. То бок, інфа ёсць па забітых, арыштаваных, па выкрытых групах, дзе там былі акурат правалы. Берыя, напрыклад, пісаў у снежні 44-го. В Маладзечынскай области была ликвидирована антисоветская организация «Белорусская незалежницкая партия». Арестовано 20 человек, которые должны были заниматься разведывательной и террористической разведывательной деятельностью. А колькі не арыштавана? Колькі іх было насамрэч? Дагэтуль загадка. Характэрная гісторыя Аўгена Жыхара. У часы вайны быў у СБМ, моладзевай беларускай арганізацыі. Пасля прайшоў школу падрыхтоўкі акурат у Дальвіцы, быў сябрам падпольнай БНП. Яго нават мабілізавалі ў чырвоную армію. Ён паслужыў, дзімбільнуўся, вярнуўся дадому на Маладзечыншчыну, легалізаваўся, але пры спробе арышту ўцёк у лес і стварыў свой атрад. Дык вось, з 46 па 55 год Жыхар і яго хлопцы па савецкіх падліках здзейснілі 23 тэракты і безліч нападаў і забойстваў партфункцыянераў. Напрыклад, улетку 48 года ў вёсцы Рудзевічы байцы забілі агента Упалмінзага і 2 супрацоўнікаў лясніцтва. Здаецца, ну іх-то за што? Упалмінзаг – гэта гучыць як Волан-де-Морт. Гэта упаўнамочаны міністэрства загатовак. То бок акурат гэтыя людзі рабавалі сялянаў і забіралі апошняе. А паколькі праца была небяспечнай, канешне, яны хадзілі са зброяй. Таму Жыхар і такія, як ён, для народа былі Робін-Гудамі. Будзе час, пачытайце кнігу Змітра Бартосіка «Забіць Упалмінзага». Там шмат фактуры пра паваенны супраціў толькі з Маладзечынскай вобласці. А сам Аўген Жыхар загінуў у баі з савецкімі сілавікамі ажно ў 1955 годзе. Яго акружылі, ён адстрэльваўся і быў забіты. Але цікава, што народ у яго гібель не верыў. Казалі, што ён сышоў, змяніў прозвішча, жыў на польскім памор'і, можа яшчэ вернецца. Такія легенды – гэта добрыя праекцыі таго, ва што народ верыць і чаго чакае.
Слабым бокам беларускага супраціву была адсутнасць агульнага цэнтру, структуры, як тое было ў палякаў, украінцаў, літоўцаў. Ды і адкуль яму ўзяцца? До 39-го у нас не было сваёй дзяржаўнасці, каб вайсковыя кадры ў момант X пайшлі ў лес са зброяй. Не было, як ва ўкраінцаў, доўгай традыцыі падпольных сетак і арганізаванай барацьбы. А сам беларускі рух, на жаль, до 39-го збольшага быў левым, пракамуністычным. Гэта тэма для асобнага выпуску, дарэчы, як жа так атрымалася. А з іншага боку, калі няма адной вялікай структуры, а толькі аўтаномныя групы, дык ты паспрабуй іх всіх вылаві. Бо калі бярэш аднаго, ён табе не выдасць астатніх, ён проста пра іх не ведае. А саміх арганізацыю і групаў было нямала. Саюз беларускіх патрыётаў, Чайка, Саюз вызвалення Беларусі, Саюз барацьбы супраць камунізму. Асноўная частка нават не мела імёнаў, назваў. Мы іх ведаем па прозвішчы лідара, як групу Лапіцкага, напрыклад. Сам Расціслаў Лапіцкі загінуў, а месца яго пахавання таямніца, бо савецкія органы старанна хавалі нават магілы, магчыма, каб не дапусціць культу і шанавання. Штодзённай практыкай былі напады на партыйных актывістаў, знішчэнне савецкай дакументацыі, забойствы дэпутатаў, розных там упалмензагаў, таксама агітацыя ў форме улётак, самаробных газетаў. Для гэтага падпольшчыкі выкрадалі друкарскае абсталяванне і самі рабілі агітку. Ніхто ім матэрыялы з парашутам з захаду не скідываў, роўна як і зброю. Усё яны самі. У саветаў сыпалася лагістыка, зрываліся выбары і дзяржпастаўкі. Самае важнае, бо гэта ж рэсурс, а іх даюць па 6, 7 ці 13% ад нормы. Вось характэрнае паведамленне кіраўніка групы па пастаўках збожжа. В течение 20-25 дней в Свирском районе бандитами убито 16 человек, коммунистов и комсомольцев. В Свирском, Островецком, Ашмянском и Сморгонском районах деятельность советских органов на местах паралізована. Вось вам ціхія, рахманныя беларусы, якія заўжды стаялі за савецкую ўладу. Не толькі беларусы, канешне. Назвычай моцнымі, масавымі, эфектыўнымі было польскае падполле, таксама літоўскае і, канешне, украінскае. Цікава, што супраць украінцаў савецкія органы найчасцей выкарыстоўвалі замаскаваныя групы ряжаных, якія выдавалі сябе за УПА. Магчыма, было шмат акурат украінамоўных кадраў. А апошняя група украінцаў была разбітая ў Драгічынскім раёне на Піншчыне ў 1952 годзе. Гэта зноў жа тэма для асобнага выпуска. Пішыце, калі цікава. Як савецкая ўлада з усім гэтым змагалася? Дамо яшчэ раз слова сакратару райкама партыі Кузнецову, з якога мы пачыналі. Все эти семьи бандитов необходимо выселить из района, конфисковать их имущество, а самих бандитов, которых ловят, хотя бы и без оружия, беспощадно расстреливать или высылать на самые тяжелые работы. Что же его миловать? Какую он пользу может принести обществу? И ключевое тут – семьи. Ніякая партызанка не можа доўга існаваць без падтрымкі мясцовага насельніцтва. Таму савецкія органы адказвалі на кожны стрэл, на кожную лістоўку рэпрэсіямі супраць мірнага насельніцтва, родных, суседзяў, знаёмых, масавымі арыштамі і высяленнямі. Каб змяніць склад насельніцтва, а тым, хто застаўся, убіць у галаву страх і пакору. Ну, годзе. Той Кузнецоў, ён вогуле з Яраслаўшчыны, ён прыйшоў не на сваю зямлю, чужы. Але былі ж і свае, якія пагадзіліся на супрацу з саветамі. Адных схілялі пагрозамі, катаваннямі, шантажом, іншых. У студзені 45-го года Сапоцкінскі раённы аддзел НКВД меў пералік тавараў для ўзнагароджвання сваёй агентуры. 7 кіляў цукру, 300 грам гарбаты, 17 кавалкаў мыла і гэтак далей. І вось ён, той кошт, за які дабравольныя памочнікі новай улады пагаджаліся браць грэх на душу. За кавалак мыла. Чэкісты часта блыталіся, дзе беларускія банды, а дзе палякі, літоўцы ці украінцы. Банда і банда, а хто? Выдавалі службовыя запіскі дапаможнікі, дзе якія буржуазныя нацыяналісты і чым яны адрозніваюцца. Самі лясныя браты добра ведалі, супраць каго яны змагаюцца, супраць савецкай, расійскай улады. А за што і за які нацыянальны праект? Не заўжды.
Было і так. Чалавек далучаўся да атраду, які проста быў у яго мясцовасці. Польскі, значыць, польскі. Украінскі, значыць, украінскі. Ніякага агульнага штабу, каардынацыі ці падпольнага фронту не існавала. Адзінай надзеяй была хуткая новая вайна, калі межы зноў пачнуць хадзіць ходорам. Савецкая дзяржава, маючы невычарпальныя рэсурсы і агромністы сілавы апарат, рана ці позна мела ўсё гэта, канешне, скончыць. Таму, напрыклад, беларускія дэсанты ў 1951 і 1952 годах, калі хлопцы са зброяй скочылі з парашутамі, каб працягваць барацьбу, былі ўжо формай ганаровага самазабойства. Праз гады памяць выціралася. Бліндажы, дзе паўстанцы прымалі апошні бой, зарасталі лесам. Панад таемнымі магіламі лесных братоў не было ўжо нават пагорбкаў. Лес і лес, нібы нічога не было. У 50-х, а часам і ў 70-х нашыя землякі, хто выжыў, вярталіся з лагероў. Сярод іх, напрыклад, сябр БНП Віктор Сікора, які быў на капальнях золата ў Якуціі, а пасля ў Тайшэцкім азерлагу. Ён памёр у 2008 годзе і да смерці так і не быў рэабілітаваны. Ён пакінуў просты, без мастацкіх якасцяў, вершык, які пачынаецца так: «Мы з мёртвых паўстанем, у шэрагі станем, у бітву мы пойдзем і долю там знойдзем». Ніхто ніколі ў незалежнай Беларусі не сказаў гэтым людзям сухога «дзякуй». Хоць сваю маладосць, а часам і жыццё яны паклалі на тое, каб гэтая краіна проста была. Вайна пасля вайны – глыбокая, балючая тэма. Пагадзіцеся, што чалавек, які шмат гадоў са зброяй у лесе, без надзеі на перамогу, калі ён ведае, што на яго палююць, а вакол людзі жывуць ужо мірным жыццём, ён, гэты чалавек, таксама змяняецца і здольны часам на нечалавечую жорсткасць. Добра, калі ёсць твая дзяржава, армія, калі ты ў ёй ваюеш, гэта ўсё зразумела. А калі тваёй дзяржавы няма, нідзе, гэта толькі мара. А ўся твая армія – гэта дзесятак хлопцаў каля вогнішча. Што тады? У кожным разе у Беларусі гэтая тэма дагэтуль табу. Пра гэта нельга казаць, нельга пісаць, нават маляваць. Мастак Алесь Пушкін, аўтар партрэта Аўгена Жыхара, быў за гэта кінуты ў турму, нібы за рэабілітацыю нацызму. І там ён загінуў 11 ліпеня 2023 года. Анджэй Пачобут, які шмат пісаў пра польскае паваеннае падполле, дагэтуль у турме. Калі вам можна і ёсць што напісаць, напішыце ў каментарах. І калі цікава, мы працягнем гэтую тэму ў далейшых серыях. А на сёння развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.